Хоць сам нясу сабе і грэх, і слабасць, Ты напаўняеш радасцю і шчасцем тых, хто Цябе услаўляе несмяротным. Ты нас стварыў, каб да сябе прыблізіць, бо ўсё дабро зямлі перавышаеш. Ты нас стварыў, каб да сябе прыблізіць, бо ўсё дабро зямлі перавышаеш. Дапамажы шукаць Цябе нястомна, знайсці нарэшце у віне прызнацца, бо будзе сэрца наша ў непакоі, пакуль у Табе не знойдзе адпачынак, бо будзе сэрца наша ў непакоі, пакуль у Табе не знойдзе адпачынак. Усемагутны, Божа неспасціжны, усіх стварэнняў Ты адзіна мэта. Хай таямніцы Тройцы найсвяцейшай хвала і сёння будзе і ўсю вечнасць. Хай таямніцы Тройцы найсвяцейшай хвала і сёння і будзе ўсю вечнасць. Ты найвышэйшай славы годзін, Пане, не мае межаў моц Твая і мудрасць, і праслаўляць Цябе я прагну, Божа, хоць сам нясу сабе і грэх, і слабасць. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Вітай, святая Маці. Ти народила Володара, який керує небом і землею на веки вечные. Гэтымі словамі антыфону на ўваход распачынаем святую мшу гэты суботні вечар, як заўжды, просячы заступніцтва на свяцейшай Марыі Панны, нашай маці Чэнстахоўскай. І падчас гэтай імшы складковай будзем маліцца ва ўсіх нашых просьбах, падзяках, о Божьем благословлении, опеце Маці Божией, ласки, здоровья души и тела для семьи Науменко, об здоровье, Божие благословенство и опеку Маці Божией для Дианы, об благословенство Божие, опеку Маці Божией, здоровье и потребной ласки для Вацлава, об навертание, опеку Маці Божией, моц и вытрывание у добрым для Александра, об счастливую операцию, здоровье, Божие благословенство, опеку Маці Божией Чэнстахоўскай для Янины и дары Духа Святого для врачей. И во всех наших просьбах, якія знаходзяцца ў наших сэрцах, про якія ведае наш Отец Небесный, за заступніцтва Маці Божией, каб Бог выслухаў усе нашыя патрэбы. А на пачатку перапросім Пана Бога за нашыя правіны, каб мы могли с чистым сэрцам скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемогутному
И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлаў и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Амин. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Просим Тебе, Пане Боже, дозволь нам, слугам Твоим, тешиться трывалым здоровьем души и тела. И прославная заступница Найсвятейшей, заўсёды Панны Марыі, май ласку вызволить нас от теперешнего смутку и одарить вечной радостью. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе и володарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амин. Читання другого з послання святого апостола Павла до Коринтянам. Браты, калі трэба хваліцца, хоць гэта і не карысна, то перайду да бачанняў і аб'яўленняў Панна. Ведаю чалавека ў Христе, які 14 гадоў таму ці ў целе не ведаю, ці па-за целам не ведаю, ведае Бог, быў забраны аж да 3-го неба. І ведаю, што гэты чалавек ці ў целе, ці па-за целам не ведаю, ведае Бог, быў забраны ў рай і чуў невыказныя словы, якіх чалавеку нельга перадаць. Гэтым буду хваліцца, а сабою не пахвалюся, хіба што слабасцю маёй. Калі захачу пахваліцца, не буду неразважлівым, бо скажу праўду, але я ўстрымліваюся, каб хто не падумаў пра мяне болей, чым ува мне бачыць або чуе ад мяне. Каб я не хваліўся нязвыкласцю аб'яўленняў, дадзена мне джава ў цела, пасланец сатаны, каб біць мяне. Таму я тройчы маліў Пана аб тым, каб адвёў яго ад мяне. Але Пан сказаў мне: «Хопіць табе маёй ласкі, бо моц удасканальваецца ў слабасці. Найбольш ахвотна буду хваліцца сваёй слабасцю, каб жыва ува мне моц Хрыста. Таму упадабаў я слабасць, пагарду, нястачы, ганенні, уціск за Хрыста, бо калі я слабы, тады моцны». Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Ангел Пана аберагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Бойцеся Пана ягоныя святыя, бо той, хто баіцца яго, не мае нястачы ні ў чым. Дзікія звяры церпяць нястачу і голад, а тым, хто шукае Пана, не будзе неставаць ніякага добра. Пакаштуйце і убачце, які добры ёсць Пан. Прыйдзіце, сыны, паслухайце мяне,
навучу вас боязі Пана. Хто той чоловік, який уподобав життю і любить довгі дні, каб бачить добро? Покаштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Єсус Христос став бідним для вас, каб ви узбагатилися ягоним убоством. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. I z Duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. Chwała Tobie, Panie. У той час Jezus сказав своїм учням: «Ніхто не може служити двом господарам, бо ці одного буде ненавидіти, а другого любити, ці одного буде триматися, а другим погарджати. Не можете служити Богу і мамоні. Тому кажу вам, не клопотитеся об житті вашим, что есть и что пить, не об теле вашим, у что прануться. Ти ж душа не большая за ежу, а тело за вопратку. Поглядите на птушек небесных. Яны не сеют, не жнуть, не збирают у засеки, и Отец ваш небесный кормит их. Ті ж ви не на шмат лепшая за их? Да и кто з вас, клопотячися, може додати собі росту хоч один локоть? І про вопратку навошта клопотитеся? Поглядите на лілії полявые, як яны растуть. Не працують, не прадуть. Але кажу вам, что и Соломон во ўсёй славе сваёй не апранаўся так, як адна з іх. Калі ж палявую траву, як сёння ёсць, а заўтра будзе кінута ў печ, так Бог апранае настолькі, наколькі ж больш вас, малаверныя. Таму не клапаціцеся і не кажыце, што нам есці, або што піць, або ў што апрануцца, бо ўсяго гэтага шукаюць язычнікі. Айцец жа ваш нябесны ведае, што вы маеце патрэбу ва ўсім гэтым. Шукайце найперш валадарства Божага і справядлівасці ягонай, а гэта ўсё дадасца вам. Таму не клапаціцеся аб заўтрашнім дні, бо заўтра само за сябе паклапоціцца. Хопіць кожнаму дню свайго клопату. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христа. Присядьте, каля ласка, на хвилинку. Умилованные у Христе Пану, браты и сестры, збираемся каля алтара Пана, як тыя слухачы, якія збіраліся вакол Езуса. Езус навучае. Ён ведае усе нашы прагненні, усе найпатаемнейшыя закуткі нашых сэрц. Ведае нашай радасці і смуткі, ведае ўсе нашыя патрэбы. І сёння знову ён глядзіць у сэрца кожнага з нас і закранае найбольш делікатныя, а таксама найбольш клапоцячыя нас праблемы. Тое, што было актуальна за часы Езуса, таксама актуальна і сёння. І мы збіраемся, каб
слухаць яго, каб знайсці адказ на нашыя пытанні. Езус сёння звяртаецца да сваіх вучняў і да ўсіх тых, хто прыйшоў прыняць сэрцам ягоную навуку. Ніхто не можа служыць двум гаспадарам, бо аднаго будзе ненавідзець, а другога любіць, ці аднаго будзе трымацца, а другім пагарджаць. Не можаце служыць Богу і мамоне. Што такое мамона? Гэта у народах ханаанскіх гэта было адно з бостваў. Аддавалі паклон язычнікі. І гэты бажок стаў сімвалам пакланення багаццю. Менавіта пакланение багаццю знайшло гэтае слово «мамона». То, у чым чалавек пакладае сэнс свайго жыцця. Езус кажа, не можаце служыць Богу і мамоне. Езус не сказаў тыя, хто мае багацце, але хто служыць багаццю. З аднаго боку аддае пашану Богу адзінаму і праўдзіваму, а з другога боку пакладае сэнс свайго жыцця на тым, што ён можа атрымаць, можа ўзбіраць, можа награмадзіць. Гэтыя свае засекі, то, у чым я пакладаю надзею. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, Езус з аднаго боку вучыць людзей, што Пан Бог кожнаму з нас даў свае таланты, гэтыя свае здольнасці. І гэты дар таксама не можна змарнаваць. Як кажуць, не можна сядзець на ложку і чакаць, што з неба нешта спадзе. Не. Мы павінны працаваць, каб зарабіць на гэта штодзённы хлеб, каб мець нешта, каб жыць дастойным жыццём. Але ёсць адно але. Каб гэта не было прычынай здрады Бога. Каб гэта не было, не стала сэнсам жыцця. Як сёння Езус вельмі простым языком навучае. Мы, як кажа Езус, таму не клапаціцеся і не кажыце, што нам есці, або што піць, або у што апрануцца, бо ўсяго гэтага шукаюць язычнікі. А Отец жа ваш нябесны ведае, што вы маеце патрэбу ва ўсім гэтым. Бог ведае. Сённяшні свет, наадварот, прапануе і рэкламуе великасць чалавека, яго сама выстарчальнасць, што чалавек з'яўляецца гаспадаром гэтага свету. І трэба браць з гэтага свету ўсё. На першым месцы глянуць на сучасны свет. Чалавек з'яўляецца як бы ідалам. Ягоны дастатак, у чым ён апрануты, бегатня за модай і то якой. І гэта сэнс жыцця чалавека. А Езус кажа, чи можа чалавек учыніць хоць троха, каб стаць хоць вышэйшы? Мы не ведаем, што будзе заўтра. Клапаціцеся аб сённяшні дзень,
Бо ў сённяшнім дню дастаткова гэтага турботаў, бегатні, а заўтрашнія праблемы прыйдуць самыя, калі яны будуць. Бог трошчыцца аб чалавека. Ён ведае ўсе нашы патрэбы. Толькі чи я давіраю Пану Богу? Чи я живу Божими заповедями? Чи я даю пашану Богу? Будеш любіць Бога усім сваім сэрцам, з усіх сваіх сіл, з усёй сваёй моцы. Чи памятае пра гэтую запаведь, пра якую казаў Езус Христос? Гэта найважнейшая запаведь. А любіць бліжняга як самога сябе. Чи бачу я тых, хто побач мяне? Чи бачу я тых патрэбы тых, хто кахае мяне, а я кажу, я кахаю таксама? Чи ёсць у мяне цёплае, добрае слова для тых, хто побач? Чи я не скупы на тое, каб даць чалавеку надзею, сказаць, які ты мой каханы, якая ты каханая, прыгожы, прыгожая, найлепшы, найлепшая? Чи ёсць час у мяне на тых, каму я даў жыццё? Аднойчы была на споведзі 15-летняя дзяўчына. Яна так жорстка казала, я сваруся з бацькам, не тата, але з бацькам, з отцом. Я ўсё раблю наперакор бацьку. Я не ў згодзе з ім. Я пытаюся, а чаму так? Што сталася? Чаму ты так? І гэтую маладую дзяўчыну як быццам прорвало, як пружыну распусціла. Яна расплакалася, кажа, ён папракае мяне ва ўсім. Ён заўсёды кажа, я працую дзеля цябе, каб ты магла дасцігнуць нейкіх высот. Ты павінна вучыцца, ты павінна тое рабіць, ты павінна тое, ты мяне не слухаешся. Я працую з раніцы да позняга вечара, усё дзеля цябе. Я кахаю цябе. Яна кажа, я ведаю, што ён мяне кахае. Ведаю, што ён стараецца, але ў яго ніколі няма часу для мяне. Я так хачу, каб ён калі-небудзь проста прытуліў мяне да сябе, прытуліў, прыласкаў і сказаў, дачурка, я кахаю цябе. Я гэтага не чую, мне гэтага патрэбна. Не трэба служыць Богу і мамоне. У чым я пакладаю надзею? Чи які сэнс майго жыцця? Што найважнейшае? Ёсць рэчы важныя, каб мець дастойнае жыццё, каб мець гэты дастатак. Так, гэта трэба і варта. Не можна закапаваць свае таланты, трэба іх развіваць, свае ўмеласці, мае здольнасці. Але каб побач мець Бога і разам з Богам ісці праз жыццё. Напрыканцы Езус звяртаецца да нас. Шукайце найперш валадарства Божага і справядлівасці ягонай, а гэта ўсё дадасца вам. Таму не клапаціцеся аб заўтрашнім дні, бо заўтра само за сябе паклапоціцца. Хопіць кожнаму дню свайго клопату. Просім жа нашага Айца Нябеснага, які так палюбіў свет, што Сына свайго адзінароднага даў, каб мы, ідучы ў яго сляды, каб жывучы з Езусам, праз Езуса, маглі дайсці да сапраўдных дабротаў, да сапраўднага шчасця, да сапраўднай
маёмасці, у радасці жыцця вечнага, у Айчызне небеснай з Богам. Аман. Пра заступніцтва Найсвяцейшай Маці Божай, якая згодна з воляй свайго Сына стала духоўнай маці ўсіх людзей, узнясём да Бога наша супольныя малітвы. Молімся за святога Айца, каб падтрымана апекай маці Касцёла садзейнічаў узрастанню веры ў сучасным свеце. Цябе просім. Молімся за Касцёл на Беларусі, каб, дзякуючы заступніцтву Найсвяцейшай Панны Марыі, ён цешыўся свабодай. Цябе просім. Молімся за еднасць і згоду паміж народамі, каб запанаваў у свеце спакой, які нясе нам Хрыстус. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашых жанчын, каб верна выконвалі сваё пакліканне ў сям'і і перадавалі сваім дзецям скарб веры. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ва ўсіх нашых просьбах і падзяках, якія заносім да Бога за заступніцтвам Найсвяцейшай Марыі Панны Чэнстахоўскай, каб Бог выслухаў нас і адарыў патрэбнымі ласкамі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных на гэтай святой літургіі, каб мы, аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, заўсёды спаўнялі Божую волю. Цябе просім. Выслухай, Божа, нашыя малітвы і ўчыні, каб, дзякуючы заступніцтву маці Твайго Сына, мы чыстым сэрцам служылі Тваёй адвечнай любові. Праз Хрыста Пана нашага. Марія, ти цудовна, Маті Бога, ми усі Твої діти. Ти зорка на небі, ти Панна святая, ти до трона Бога нашого ведеш. Марія, Аве Марія, у Бога розних ласк для нас проси, каб лепший був світ, у милості жив. О, Марія, борони своїх дітей. Марія, Аве Марія, у Бога розних ласк для нас проси, каб лепший був світ, у милості жив. О, Марія, борони своїх дітей. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Прийми, просим Тебе, Пане, молитвы и ахвяры Твоего народа, якія ён Табе приносить, про заступництво Найсвятейшей Марии, Маті Твоего Сына, стали детьми молитвы и были выслуханы просьбы кожного человека, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серце, узносим їх до Пана. подякуємо Пану Богу нашому. Годна гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы праслаўлялі Цябе, Божа, за цуды, якія Ты учыніў у сваіх святых. Аддаючы пашану Найсвяцейшай Панне Марыі, складаем падзяку за Твою дабрыню і велічаем Цябе словамі яе гімна.
Великие справы Ты учинил на усей земли, и свою милосердность распостер на усе поколений. Ты глянул на покору своей слуги, и праз яе спаслал людям збаўцу Езуса Христа, Твоего Сына и нашего Пана. Праз Яго Твою велич прославляют хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перед Твоим обличчям. Просим, каб и наши голосы долучились до их, разом с ими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, Небо и земля, полные хвалы Твоей, Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Берыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Берыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерть из мертвых повстание Твоего Сына, ахверуем Тебе, Пане, хлеб жития и келих збавления, дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на воскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваю ласцы адышоў з гэтага свету, и дозволим убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности с Найсвятейшей Богородицей Панной Марыей, со святым Юзефом и Ебранником, со святыми апостолами, со святым Михалом Арханёлом и усіми святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего Езуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче Всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Мы атрымалі Духа Святого, які учыніў нас дзецьмі Божымі, тому осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як
и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны от граху и захаваны от усялякага неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды буде з вами. С Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Всім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословлене покликане на вечеру Ягоную. Пане, я не вартий, каб Ти увайшов до мене, але скажи тільки слова, і буде здоровлена душа моя. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова захавай мяне, кроў Христова напои мяне, о, вода з боку Христова обмый мяне, мука Христова умацуй мяне, о, добрый Езу, почуй мяне, у своих ранах укрый мяне, не дозволь мне Тебе покинуть. От ворога злого борони мяне, у годину смерти поклич мяне, и дозволь до Тебе прийти, каб со святыми хвалить Тебе на веки вечные. Амен. На веки вечные. Амен. Молимся.
Ласкавы Божа, мы прыняли эўхарыстычны пасілак, аддаючы пашану Найсвятшай Пані Марыі, учыні, каб мы верна ішлі за яе прыкладам і аддана служылі справе нашага адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Amen. Дякую за супольную молитву, а зараз виставні Найсвятейшого сакраменту. О Найсвятейша Гостия, вяди нас до небесных брам, тревожать моцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце, Бог святый, Тебе хвала во все веки. Тревожно кончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа,
все скарби мудрости и умелости, змилуйся над нами. Серця Єсуса, у якому вся повнота богства, змилуйся над нами. Серця Єсуса, уподобання Отця Небесного, змилуйся. Серця Єсуса, з повноти якого ми всі отримали, змилуйся над нами. Серця Єсуса, права вічних вишиняв, змилуйся над нами. Серця Єсуса, терпливой великой милосердности, змилуйся над нами. Серця Єсуса, щодре для всіх, хто до Тебе звертається, змилуйся над нами. Серця Єсуса, криниця життя і святості, змилуйся над нами. Серця Єсуса, у милостивлении за грехи наши, змилуйся над нами. Серця Єсуса, наповнене знявагами, змилуйся над нами. Серця Єсуса, злочинствами нашими змучене, змилуйся над нами. Серця Єсуса, послухняне ажно до смерти, змилуйся над нами. Серця Єсуса, дідай пробитое, змилуйся над нами. Серця Єсуса, криниця усілякого сутішення, змилуйся над нами. Серця Єсуса, життя і воскрешення наше, змилуйся над нами. Серця Єсуса, супокой поєднання наше, змилуйся над нами. Серця Єсуса, живая хвяра за грехи наши, змилуйся над нами. Серця Єсуса, збавлення тих, хто на Тебе сподяється, змилуйся над нами. Серця Єсуса, надія тих, хто у Тобі помирає, змилуйся над нами. Серця Єсуса, радость усіх святих, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, даруй нам, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, вислухай нас, Пане. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Єзу тихий і покорне серцем, Учини серце наше до Твоего подобными. молимся. Усемогутний вічний Боже, глянь на серце наймилейшого Сина Своего,
и на хвалу як веру, якую Он складає Тебе за нас грешних. Змилуйся над тими, хто просить Твоей милосердности, и даруй ему имя Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарец на веки вечные. Амен. О Єзу наймилейший, Откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Ми Твоя уласність і Тобі належать хочемо. Сьогодні кожен з нас щиро дається найсвятейшому серцу Твоєму, каб ще більше з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погорджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласковейший, и притули усіх до святого серця Своего. Владаром будь нам, о Єзу, не тільки вірникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але й синам марнотравним, які Тебе покинули. Дапамажы, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь владаром для тых, хто памылкова ці праз нязгоду адлучыўся ад Цябе. Прывядзі іх да прыстанку праўды і адзінства веры, каб хутка настала адна ўчарня і адзін пастар. Адары касцёл Твой бяспечнаю свабодаю, дай усім народам супакою згоду. Учыні, каб на ўсёй зямлі ад краю да краю адзін узносіўся голас. Хвала Божаму сэрцу, праз якое прыйшло да нас збаўленне. Яму хвала і пашана навекі. Амен. Боже, приймі усе наші просьби і подяки, які заносим пред Твой трон у небе за заступництвом Маті Божией. Мы просим о Божьем благословении опецы Мати Божией, об ласке здоровья души и тела для семьи Науменко, об здоровье Божие благословенство опеку Мати Божией для Дианы, о благословенство Божие опеку Мати Божией, здоровья и потребной ласки для Вацлава, об навертании опеку Мати Божией, моцы витривання у добрым для Александра, об счастливой операцию, здоровье, Божие благословенство опеку Мати Божией для Янины и о даре Духа Святого для врачов. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, в наших потребах не пограждай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Гэтый величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое право, бо ўжо новый запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму у Тройцы прославленні хвала, і Айцу і Сыну разом, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен.
Хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єзусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єзусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єзусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єзусу, честь і хвала. Ти найвищийший, ти найвищийший, ти найвищийший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, Ты найвищийший наш Бог. Ты найвищийший, ты найвищийший, ты найвищийший наш Бог. Тебе прославляем и псальмы спеваем, бо Ты найвищийший наш Бог. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.